Беларусы абураюцца падаражэннем праезду, а заўтра павышаюцца яшчэ і кошты на паліва. Каля берасця на будаўнікоў абрынулася сцяна. Працаўнік губазіку трапіў за краты. У Мастоўскім раёне ў вяскоўца скралі 100 000 пчолаў і незвычайнае ратаванне ў Гомлі. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Беларусі рэзка падаражэў праезд у прыгарадным транспарце. Напрыклад, расходы на дарогу са Смалявічаў у Менск павялічыліся на чвэрць і дасягнулі 200 рублёў на месяц. Гэта выклікала хвалю абурэння ў сацыяльных сетках. Напрыклад, жыхарка Смалявічаў паскардзілася, што аўтобус стаў даражэйшым за маршрутку. Цана аднаго білета са Смалявічаў да Менску складае цяпер 4 рублі 77 копеек. Раней было 3 рублі 75 копеек, то бок тым, хто стала працуе ў сталіцы, за месяц даводзіцца плаціць за праезд больш як на 40 рублёў. У каментарах карыстальнікі адзначаюць, што праезд і раней быў дарагі, а цяпер стаў яшчэ менш даступным. Некаторыя ж задаюць пытанне, чаму, маўляў, людзі не хочуць працаваць паводле месца жыхарства. Падаражэнне закранула не толькі сталіцу, але і рэгіёны. У вёсцы Кавярдзякі ў Берасцейскім раёне падчас будаўніцтва жылога дому на 2 рабочых абрынулася пліта перакрыцця. Іх шпіталізавалі з шматлікімі траўмамі. На месцы здарэння працавалі следчыя, правялі агляд, апыталі відавочцаў, прызначылі экспертызы, вывучаюць праектна-будаўнічую дакументацыю. Вострасюжэтная пасяўная. У Гомельскай вобласці ад пачатку падрыхтоўкі да пасяўной кампаніі ўжо паспелі ўзбудзіць 7 крымінальных справаў. Выявілі 15 фактаў парушэння ў ліку металалому, вынялі каля 200 літраў паліва. Міліцыянты справаздачацца, што ў іхным полі зроку бяспека пасяўнога фонду, паліва і матэрыяльных каштоўнасцяў, а таксама спраўнасць тэхнікі і ўмовы працы. Ды нават стан замкоў, асвятлення і відэаназірання. Ну і куды ж без традыцыйнага для цяперашняй Беларусі закліку ад міліцыянтаў, так бы мовіць, паведамляць на бліжняга свайго праз нумар 102 або праз чат-бот Міністэрства ўнутраных справаў. Аказваецца, зганяць могуць не толькі аўты, матацыклы ці ровары, а яшчэ і пчолаў. Гэтак у Мастоўскім раёне да міліцыянтаў звярнуўся 68-гадовы пенсіянер. Праблема была ў тым, што з ягонае пасекі каля вёскі Дамянішкі зніклі 5 пчаліных сем'яў. Гэта прыблізна каля 100 000 пчолаў. Кошт скрадзенага ацэньваўся ў 1500 беларускіх рублёў. Міліцыянты высветлілі, што да крадзяжу датычны 70-гадовы жыхар суседняй вёскі Струбніца. Узімку свае пчолы ў яго загінулі, і ён не знайшоў нічога лепшага, як кампенсаваць страты за кошт чужой пасекі. Мужчына забраў рамкі з пчоламі і перавёз іх на свой участак. Пацярпелы ж пазнаў сваіх пчолаў, дзякуючы асаблівай прыкмеце. Рамкі для вулляў ён вырабіў уласнаручна. На пчалінага злодзея завялі крымінальную справу. Лукашенка падчас свайго візіту ў Пхеньян запрасіў Кім Чен Іна наведаць Менск. Пра гэта паведаміла прэс-сакратарка ўзурпатара. Вынікі візіту Лукашэнкі ў КНДР перасягнулі ўсе чаканні, дадала Эйсман, што, праўда, не паведаміла ніякай канкрэтыкі. Ну і каб падкрэсліць нібыта бурнае палітычнае жыццё свайго боса, узгадала і магчымасць сустрэчы Лукашэнкі з прэзідэнтам ЗША Дональдам Трампам. Такая сустрэча, маўляў, разглядаецца. Да таго ж Лукашенка мог бы сёлета наведаць Раду міру Трампа, але толькі, цытата, калі гэта будзе прымальна для беларускага боку. Вось такая вось шматвектарнасць. Нас з вамі становіцца менш. Паводле дадзеных Белстату, на 1 студзеня сёлета ў краіне пражывала крыху больш за 9 56 000 чалавек. Гэта на 53 000 менш, чым годам раней. Упершыню за апошнія гады ў мінус сышоў і Менск, адзін рэгіён, які раней дэманстраваў рост. За год сталіца страціла больш за 1500 жыхароў. Насельніцтва змяншаецца ва ўсіх вобласцях, найбольшыя страты ў Гомельскай, Віцебскай і Магілёўскай. Эксперты адзначаюць, што афіцыйная статыстыка не ўлічвае сотні тысяч беларусаў, якія выехалі за мяжу пасля 2020 году. Паводле розных ацэнак краіну маглі пакінуць да 600 000 чалавек. Прагнозы Арганізацыі Аб'яднаных Нацый кажуць, насельніцтва Беларусі будзе змяншацца і далей. Да канца стагоддзя яно можа скараціцца больш як удвая.
Магчыма, гэта карма. Паводле інфармацыі Белполу былога службоўца губазіку Станіслава Крука асудзілі паводле карупцыйнага артыкула. З 2023 году ён адбывае пакаранне ў папраўчай калоніі нумар 3 у Віцебску. Афіцыйна пра яго затрыманне не паведамлялі. Круку 33 гады. Вядома, што да працы ў губазіку ён служыў інспектарам у аддзеле грамадзянства і міграцыі Першамайскага РУС Менску. Як паведамляюць былыя палітзняволеныя, усе ведалі, што ён з губазіку. У калоніі Крук хутка пачаў супрацоўнічаць з адміністрацыяй і заняў пазіцыю брыгадзіра на вытворчасці. Адзначаюць напружаныя адносіны з ім і сцвярджаюць, што ён перадаваў інфармацыю адміністрацыі калоніі. Быў і паказальны эпізод. Адзін са зняволеных спытаў у Крука, маўляў, як табе? Добра было біць звязаных людзей? А паспрабуй мяне пабіць проста цяпер. Пасля гэтага ледзь не ўшчалася бойка, але мужчына ўгразнялі. Паводле неафіцыйных звестак былы сілавік мог атрымаць каля 9 гадоў пазбаўлення волі. У Гомлі сабачка праваліўся пад лёд за 30 метраў ад берага. На шчасце, яму паспелі дапамагчы ратавальнікі. Без каментара. Прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругіненя гатовая разгледзець магчымасць сустрэчы з прадстаўнікамі рэжыму Лукашэнкі на ўзроўні намеснікаў міністраў замежных справаў. Гаворка ідзе выключна пра тэхнічную сустрэчу для абмену пазіцыямі. Аднак і такая сустрэча магчымая толькі пры выкананні шэрагу умоваў. Трэба, каб Беларусь спыніла запуск метэазондаў з кантрабандай, вярнула затрыманыя грузавікі без дадатковых збораў і спыніла нелегальную міграцыю праз мяжу. Ругініеня падкрэсліла, што пытанне транзіту беларускіх угнаенняў не абмяркоўваецца з-за санкцыяў еўразвязу. Яна таксама адзначыла, што некаторыя зонды накіроўваюцца ў бок віленскага аэрапорту, што можа сведчыць пра гібрыдныя дзеянні. У той жа час спецпасланнік ЗША Джон Коул заявіў, што беларускія угнаенні маглі б быць карыснымі для Злучаных Штатаў і заклікаў да сустрэчы прадстаўнікоў афіцыйнай Вільні і Менску без папярэдніх умоваў. Украіна працягвае зрываць планы расейскага вяснова-летняга наступу на Донбасе. Паводле справаздачы Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны, украінскія войскі не толькі стрымліваюць ворага, але і праводзяць паспяховыя контратакі. З канца студзеня ЗСУ вызвалілі сотні квадратных кіламетраў на поўдні краіны. У прыватнасці вызваленыя Бярозавая і зліквідаваны расійскі плацдарм каля Аляксандраўкі. Паводле экспертаў, гэтыя дзеянні прымушаюць Расею перакідваць войскі з іншых участкаў фронту, што ўскладняе яе планы наступу на так званы пояс фартэцыяў – Славянск, Краматорск ды іншыя гарады. Расіі будзе складана захапіць сёлета гэтыя ўмацаваныя пазіцыі. Такая аперацыя можа зацягнуцца на гады і прывесці да значных стратаў. Такім чынам, меркаваныя патрабаванні да Ўкраіны з боку адміністрацыі Трампа адступіць з Донбасу дзеля прагрэсу ў так званых мірных перамовах з Расіяй выглядаюць абсалютна дзіка на фоне пераказанай намі інфармацыі. Падрабязнасці на belsat.eu. Сябры, жыве Беларусь! Беларусь жыве! Ужо заўтра ў сталіцы краіны з самай вялікай беларускай дыяспарай пройдзе маштабны марш, прысвечаны Дню волі. Субота, Варшава, плошча Трох крыжоў, 16:00, збор удзельнікаў. Пасля шэсце праз самае сэрца гораду да замкавай плошчы. Шэсце будуць суправаджаць беларускія дудары, вольны хор, гурт шума і клуб гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус 1863». На фінальным пункце выступяць Святлана Ціхановская ды іншыя дэмакратычныя палітыкі. Сябры, няблага б заправіцца сёння. Ад заўтра ў Беларусі на 4 капейкі павышаюцца цэны на паліва. Такім чынам, напрыклад, за літр 95-га будзем плаціць 2 рублі 64 капейкі, столькі ж за літр дызелю. А ўжо зусім хутка з 4-га красавіка цэны на ўсе віды паліва вырастуць яшчэ на 3 капейкі. На гэтым развітваюся, заклікаю ставіць лайк і падпісвацца на канал, калі вам бяспечна. Беражыце сябе.